всім, учитель зносить за нас, і зараз, і у вічний час. Аминь. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. І з Духом Твоим. У справедливости з'явлюся перед Твоим обличчем, Пане, насытимся, коли откроется хвала Твоя. Перепросим Бога за наши грехи, как мы годно могли скласть их эту на святейшую хвяру. Споведаюся. И вам, браты и сестры, что сгрешил я верой, думкою, словом, чинком и занедбанием. Моя великая вина, тому прошу святейшую, Няхай змилуется над нами Пан Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала новишня Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, хвала дару небесный, Боже, Отче всемогутный, поистине одинородный Иисус Христе. Пане Боже, баранку Божий, Сині Отця, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який святиш праворучайця, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі молиться. Амен. Молимся. Боже, Ты блукающим показываешь светло Твоей правды, как пьяным могли вернуться на добрую дорогу. Да поможи всім християнам откинуть стоя, что суперечить ихной веры, да имкнуться до того, до чего Ты их покликал. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе и владарит в едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные.
Читання книги пророка Амоса. У ті дні Амасія, святар з Бетеля, сказав Амосу: «Прозорця, іди, утекай у землю Юди, там ешь хлеб и там пророч, а у Бетелі больше не пророч, бо он святыня короля и дом королевский». Отказываючи, Амос сказав Амасію: «Я не пророк и не сын пророка, бо я пастух и збиральник сикаморов. Але пан забрав мяне ад овечак и сказал мне: пан, иди, пророч народу моему Израилю». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Послухаю, что говорит Пан Бог, и Он спокойно обещает народу и святым своим. Правда Его спаление близкая для тех, кто боится Его, и слава Божия будет жить на нашей земле. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Милосердность и верность устранутся разом, справедливость и спокой поцелуются, верность вырастет земли, а справедливость будет позирать с небеса. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Понадорить нас счастьем, а земля наша даст свой плод. Справедливость пойдет перед ним и поставить на шлях кроки свои. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Читання другого послання святого апостола Павла до Ефесцев. Благословленный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, який благословил нас у Христе усяляким духовным благословением на небесах. Он выбрал нас у им перед створением свету, как мы были святыми и беззаганными перед им у любови. И Он предвызначил нас для усыновления през Иисуса Христа, поводле уподобання своей воли, для хвалы своей прославленной ласки, якою Он одарил нас во умилованным. У им мы маем откупление Ягоною кров'ю, дарование провинов, поводле богатства ласки Ягоной, якою щедро одарил нас во всялякой мудрости и разумении, дозволивши нам познать таямницу своей воли, поводле своего уподобання, якое ранее поклав у им для сповнення полноты часу, кабы об'єднать усё у Христе, тое, что на небе и на земле. Это Слово Божие. Нехай
читання Святого Євангелія паводле Марка. Хвала Тобі, Пані. У той час Єсус покликав 12 і почав висилати їх подвоє. І дав їм уладу над нечистими духами. І наказав їм не брати у дорогу нічого, апрача тільки кія, ні хліба, ні торби, ні меді у поясі, але обуватися у сандалі і не апранати двох вопраток. І сказав їм: коли де увойдете у дом, заставайтеся там, покуль не вийдете оттуль. І коли в яким місці не приймуть вас і не будуть слухати вас, то, виходячи оттуль, обтрасите пыл, что под ногами вашими, деля сведчення супроть их. И пойшовши, они проповедовали покаяние и выгоняли шмат демонов, и шмат хворых намашивали олеем и вылечивали. Это слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Присядьте, коли ласка. Не заўсёды людзі, нават блізкія паміж сабой, павінны быць разам. Не раз гэтая тэорыя заканчваецца і ўжо распачынаецца такое практычнае жыццё. Як сёння чуем у Євангелія, Єсус Христос канкрэтныя інструкцыі дал вучням, што яны павінны рабіць, як рабіць і куды ісці. Вядома, што іх он вучыў, і, што найцікавей, яны яшчэ да канца не былі падрыхтаваныя, але ён ужо в іх паверыў. І што найцікавей, калі ён в іх паверыў, то і яны ўжо даверыліся яму. Бо вядома, што напэўна іх агарнуў страх, бо ведаеце, як чалавек здаецца, чи ездзіць, вучыцца на права, пакуль ён знаходзіцца з інструктарам, чуе сябе пэўнейшы, ён скажа, дзе затармазіць, дзе газу даць, слева, ўправа, штосьці падскажа. А пазней надыходзіць час, што гэты чалавек ужо сам павінен ехаць. І, напэўна, праз некалькі дзён чи выездаў будзе перажываць своеабразны стрэс, пакуль не прызвычаецца. Таксама, можа, гэты страх і апанаваў вучню. Што будзе, як іх прымуць, што чакаць. І што найцікавей, калі яны даверыліся Богу, то ў гэты момант на самой справе трэба паверыць у саміх сябе. Калі чалавек верыць сабе, то ўжо можа дасягнуць той чи іншай мэты. Не чакаць не раз дапамогі ад аднаго чи іншага, сесці, Бог мне дапаможа, Бог падасць, чи той прыйдзе, можа, мяне зразумець. Не. Самому сабе сказаць, што гэта трэба зрабіць. Якія будуць гэтаму скуткі, уже невядомыя. Але прынамсі ведаем тое, што, аднака, даверыючыся Езусу Христу, яны пашлі і мелі гэтую такую прыгоду. В нашым жыцці ёсць амаль што тое самае. Калі мы даверымся Богу, тады вучымся быць такімі лепшымі хрысціянамі, больш веруючымі, слухаем адзін аднаго, разважаем і робім нейкія вывады. Паглядзіце, як Езус Христос канкрэтна сказаў, што ім рабіць. Вядома, што не заўсёды адразу да чалавека даходзіць. Можна 10 разоў тлумачыць, як троечніку, і яшчэ раз, але па пэўным часе ён гэта зразумець. І тую чи іншую інфармацыю, калі кажуць, мы павінны слухаць і яе пераварваць, абдумваць, нават змедытоўваць, паразважаць. Калі гэтага не ўчынім, то па-рознаму можам прыняць яе і падтрактаваць. Напрыклад, як бы я цяпер бы падышоў бы да чалавека, да першага, які сядзіць на лаўцы, і сказаў шопатам на ушка: Езус паклікаў 12 і пачаў высылаць іх падвое. Гэтага старшы. І каб яна шепнула следующий, і одна другой бы шептала гэты выраз. Ведаеце, што бы да апошняга чалавека дашло? Бздуры. Ужо ввогуле нават не тое самае, што было бы. Бо мы любім прывраць, не раз сваё яшчэ дадаць, прыдумаць гэтак далей. Так як мы не раз прымаем тую чи іншую інфармацыю, калі чуем. Поэтому Езус Христос заклікаецца, каб мы слухалі, і каб рабілі тое, што ён нам кажа.
бо мы не раз махаем рукой, зробім по-свойму, зробім, як нам выдаецца, ну, неяк гэта будзе. Цяпер мы прыйшлі да Дому Божага, бо гэта таксама канкрэтнае спатканне з Езусам Христом. І вельмі добра, калі чалавек спавядаецца, калі чалавек ачышчае сваю душу, каб прыступіць да святой камуніі. Калі вот не прыходзім, не прыступаем, гэта тое самае, як прыйсці да крамы, паглядзець, нічога не ўзяць і пайсці. Гэта таксама, як прыйсці ў госці, не пачаставацца, пасядзець, так, памаргаць вачыма і зноў пайсці. Поэтому мы прыходзім і з гэтага карыстаемся. Можна сказаць, навошта спавядацца? І так папаўняем тыя самыя грахі праз дзень, тыдзень, месяц. Вот так можна сказаць, а навошта прыбірацца ў хаце? Можна жыць у свінарніку, ну і так брудна будзе праз тыдзень. Это есть наше ачышчэнне. Гэта паказвае, што мы не топчемся на адным месцу, але распачынаем зноў і зноў новае жыццё. Я думаю, што людзі святыя, яны з неба не пазваліваліся. І калі яны жылі сярод людзей, якія ёсць, такія ёсць, шмат навярталася, прымала Слова Божае, нават не сильна такія былі рэлігійныя. Але паглядзіце, ніяк ёсць у нашым жыцці і нават у жыцці таго чи іншага святога. Марыя Магдалена, кім яна была? Хто была? Кажыце. Не бойцеся. Или не можете подобрать выраз такі лепшы, да? Девушка с пониженной социальной ответственностью пойдет. Вот, поглядите, вот она такая пришла до Пана Езуса, а дошла до Его як святая. А мы не раз до споткания до костела приходим до Иисуса Христа, як грешники, распутники, и такие самые доходим праз некалькі минут. Тут и в костеле мы повинны набираться вот этих позитивных эмоций. Чему не раз молодежь кажа, вот я не хочу ходить до костела, бо як моя бабушка сходит, придет крышить на всех. Чему я тут учить? Злуется, агрессивное становится. И так человек отбирает это. Ну, я не пойду, уже можно на меня там, чему, не того навушить, что потребно. Але, коли мы набираемся этого добра, то мы повинны это отдавать іншым людям, каб было бачна, што мы сапраўдныя хрысціяне, што мы не панурыя і людзі веруючыя. Навучыцца рабіць гэтае добро, але умець гэта чыніць, бо мы не раз хочам для кагосьці зробіць як найлепей, а выходзіць як заўсёды. Я ж хацеў зробіць яму добра, чаго ён мяне не паслухаў, чаго такі дэнервуецца, не раз дакучаем, але паглядзіце, так як апостолы пошли, вганяли шмат дэманаў, хворых намашвалі, вылечвалі. Па суці, яны рабілі добро для чалавека. І мы таксама павінны гэтаму вучыцца так, як ад Езуса Хрыста і ад вучняў, бо гэта перадаецца з пакалення ў пакаленне. Але тое сапраўднае добро, не тое, якое мы думаем. Аб чым я ўвогуле хочу сказаць? Ну, напрыклад, я теперь буду идти с этих ступенек, спотыкаюсь и падаю. Что вы робите? Хутчэй адказвайце. Як? Добивать. Хай поляжите там, да? Пьяный может. Что вы бы учинили, бы зарабили? Поднять, так? А теперь глядите. Ну, я так скажу, что это, так я задал это питание, не давал вам подумать, я вас провоцировал бы, ведал, что шмат так будет отказывать. Я схожу, падаю, и вдруг я ломаю позвоночник. А вы до меня подходите и помогаете встать. Чим гэтая доброта обернется для меня? Я помру, скажет, я ему хотела допомагчы встать, а он мне, что неблагодарный, тот помер. Если так можем потрактовать. Поглядите, не раз с гэтым треба уважать, поглядеть, что происходит, запытаться, что это потребная допомога и так далее. Не раз мы гэтага не заўважаем. І вельмі важна глядзець на тое, што на вучняў, на апосталаў, як яны гэта рабілі, як чынілі і як прапанавалі іншым людзям. Поэтому і ёсць гэта і наш час, калі мы прыходзім да Пана Бога, і добра, што мы знайшлі
Бо от як казаць, от чаго ты не хадзіў до касцёла, чи ты молішся кожны дзень. Мы ж 100 адгаворак прыдумаем. Занятыя былі, хварэлі, гэтак далей, і ўсё што угодна. А паглядзіце, так як Бог полюбіў нас, а мы так яшчэ до конца не ведаем, з такой моцнай любоўю, што калі чалавек, маладыя людзі, калі яны закаханыя, якія бы занятыя не былі, они заўсёды знойдуць прынамсі пару смс-аў напісаць, нават больш гэта зробяць. А пазваніць, напэўна, знойдуць час адзін да другога, калі ёсць сапраўдная любоў і калі яны гэтага хочуць. І не будзе адгавора. Мы не раз на розны спосаб тлумачымся, поэтому для нас Еўхарыстыя гэта спатканне канкрэтнае з Езусам Христом. Навошта мне прыходить до касцёла, я веру ў Бога ў сваім сэрцы, ў сваім душы. Прыйду, то не прыйду. Это тое самае, як бы чалавек сустракаўся чи цалаваўся через шыбу. Бачуць адзін другога нібы, але эмоцыі не те. Гэтаму Езус Христос показваць нам: павер у самога сябе. Я цябе даверыўся. Слухай мяне і павер у мяне. І тады сапраўды ты бачыш, што твоё жыццё будзе шчаслівае, твоё жыццё будзе хрысціянскае, будзеш мець унутраны супакой, што нам не раз патрэбна. Тады убачыш, як змяняецца твоё жыццё, што не топчымся на адным месцу, але духоўна і маральна развіваемся, што нам гэта патрэбна. І гэтыя ўсказоўкі даецца нам Езус Христос, і мы павінны гэта прымаць не толькі тэарэтычна, але навучыцца практычна гэтым жыць. Амен. Вызнаем нашу веру в адзінага Бога, для нас, людей. До Бога Отца, якому мы вызнали нашу веру, с доверием знесем супольные молитвы и просьбы. Молимся за ты костел, каб ён надана показу свету сапраўдны сэнс Христового учення. Тебе просим. Молимся за святого Отца, а таксама за ўсіх біскупаў і прэзбітэраў, каб Бог освящал и умасовывал их о обвершении Евангелия. Тебе просим. Молимся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны мудра вырашалі існуючыя палітычныя і эканамічныя праблемы. Тебе просим. Молимся за тых, хто не прымае Христа, каб яны паверылі ў Яго і знайшлі ў ягонае вучэнне адказы на пытанні, якія іх непакояць. Тебе просим. Молимся за тых, хто
апыніўся ў цяжкім матэрыяльным ці духоўным становішчы, каб яны атрымалі добразычлівую і бескарыслівую дапамогу ад родных і сяброў. Цябе просім. Молься за нас, удзельнікаў гэтай найсвяцейшай ахвяры, каб сённяшняя сустрэча з Христом напоўніла нас радасцю і спакоем. Цябе просім. Пане Боже, выслухай наши молитвы и просьбы, які живеш и владарыш на веки вечные. Молитеся, каб мы вашу ахвяру прыняў Бог Отец Усемагутны. Милосердный Боже, глянь ласкаво на дары свайго касцёла, перамяні іх у духоўны пасілак для Твоих верных, каб прымаючы яго яны ўзрасталі ў святасць. Праз Христа Пана нашага. Пан з вами. Гору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святойчо, Всемагутны вечны Боже. Твоя бязмежная слава выявілася ў тым, што Ты сваёй Божую моцю прыйшоў на дапамогу людзям і праз свайго Сына, які стаў чалавекам, вызваліў нас ад вечнай смерці і такім чынам усім, каго загубіў грэх, вярнуў жыццё праз смерць нашага Пана Езуса Хрыста. Праз яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашы галасы далучыліся да іх, разом з імі усклікаючи. Святий, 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 Бог усемогутний, небо і земля, повния хвали Твоєї, Осанна на вишенях, благословлю. Сапраўды, Боже, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне. Бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейсную моцу Духа Святога Ты ўсё оживляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца да захаду складаў імі Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос у вас крос і спаслаў на апостолаў Духа Святого, праз Христа покорно молім Цябе, Пане. Асвяці моцу Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёй Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён тую ноч, калі быў выдадзены, взяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку табе складаючы благословіў, падаў сваім вучням кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твое прыстя хвали. Пане, успамінаючы збаўчу муку Твайго Сына, а таксама яго цудоўнае воскресенне і небаўшэсце, і чакаючы яго другога прыйсця, з падзякою складаем табе гэтую жывую святую ахвяру. Зглянь просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой ты пажадаў быць уміласцівленым. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя духам яго святым, сталі адным целам і адным духам у Христе. Няхай ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі. Найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апостоламі Тваімі, слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэта ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету спакой і збаўлення. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Са слугою Тваім папам нашым Францыскам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табой адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. У добры Ойче, ласкава з'яднай сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, усіх, хто ў ласцы Тваёй дышоў з гэтага свету. Міласцівы прымі ў валадарства Тваё, дзе мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашага, праз якога дорываеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся, до Отца Небесного, так, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам милосердності Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру касцёла Твайго, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, одарить яго спокоем и еднасцю, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Бог нам
Ось баранок Божий, ось той, який бере на себе грехи свету, благословленне покликане на вечеру ягоную. Пані. Полная величина роства, ах, вера смолчая Христа, нами владычна земля дала, хлебом анёлов становятся. Белый хлеб в руках святарских, Ты прими наш добрый Отче, копьем стал Христовым телом, як народ покорно просить. Полная величина роства, ах, вера смолчая Христа, нами владычна земля дала, хлебом анёлов становятся. И прими вино с водою, ай, кровью Христовой стани, той кровью, что пролилась всему свету на спаление. Полная величина роства, ах, вера смолчая Христа, нами владычна земля дала, хлебом анёлов становятся. Твою величь прославляем, молодару милосердный, годными сраби нас, Пани, да принятия Твоей ласки. Полная величина роства, ах, вера смолчая Христа, нами владычна земля дала, хлебом анёлов становятся. что Твое
дитя мое, я ойча, ойча, меня ты любишь, не за мною, что я добрый, але тому, что твое я дитя, дитя мое, я ойча. Молимся, умацаваныя Твоими дарами, просим Тебя, Боже, каб дзякуючы ўдзелу ў гэтым сакраменце, нас зрастаў плён збаўлення праз Христа, Пана нашага. Душпастырскія аб'явы на 15-й звычайны тыдзень, 15 ліпеня ў панядзелак, успамін святога Бонавентуры, біскупа і доктара касцёла. 16 ліпеня ў аўторак Найсвяцейшай Панны Марыі з гары Кармель, свята ў нашай ружы Маці Божай Шкаплернай. Члены ружы будуць аднаўляць свае абяцанні Божай Маці падчас святой імшы о 19 гадзіне. Калі хто мае намер даручыць сябе пад апеку Маці Божай Шкаплернай і прыняць святы шкаплер, можна гэта зрабіць падчас паездкі ў Гадагай у наступныя выхадныя. У каго няма магчымасці здзейсніць пілігрымку ў Гадагай, абрад прыняцця шкаплера будзе праведзены 16 ліпеня ў аўторак пасля святой імшы о 19 гадзіне. Інфармацыя ёсць на дошцы аб'яву пры ўваходзе ў касцёл. У панядзелак, сераду і пятніцу святая імша о 9 гадзіне раніцы, а аўторак і чацверг о 19, у суботу ў 9:19. У нядзелю, як заўсёды, ў 11:18. Перад вячэрняй святой імшой о 17 гадзіне, это в нядзелю наступную, пачнецца адарацыя Найсвяцейшага сакраменту, падчас якой моладзь нашай парафіі правядзе набажэнства. Запрашаем, будзе вельмі цікава. У нядзелю святой імшу адсэдзе імша ў 7:45 раніцы, ў Жацереве о 9:15, а ў Новым Свержні о 13 гадзіне. Выказваем шчырую ўдзячнасць за ахвяраванне на працы па добрапарадкаванні касцёла. В панядзельнік неабходна выдаць 3500 рублёў майстру на закуп матэрыялаў для вітража ў алтары. Калі ласка, ахвяруйцеся. У ларку яшчэ ёсць 6-й нумар часопіса Аве Марыя, у якім змешчаны парадак інтранізацыі Найсвяцейшага сэрца Езуса у сям'і. Набывайце часопіс, каб ведаць, як гэта праходзіць, таму што падчас пастырскіх наведванняў будзем прысвячаць сем'і Найсвяцейшаму сэрцу Езуса. Ёсць таксама часопіс «Наша вера». Купляйце, калі ласка, гэта ўсё для вас. На сённяшні дзень і наступныя дні нашага жыцця прыміце Божае благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Няхай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокой Христа. Дякуем Пану Богу. Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа, покорно просим, нехай его снищить вам Бог. А ты, князю войска небесного, моцею Божию, скинь у пекла сатану и інших злих духов, які на згубу душа снують по світі. Аминь.